Свет змяніўся. І тое, што не варта было забываць, пакрылася цемрай. Адзіны пярсцёнак меў сваю асабістую волю. Зло заварушылася ў Мордары. Пярсцёнак прачнуўся. Саурану патрэбны толькі пярсцёнак, каб агарнуць зямлю цемры. Што мне рабіць? Пярсцёнак неабходна знішчыць. Кінуць у вогненную прорву, дзе ён нарадзіўся. Я ведаю, хто вас праследуе. Яны ідуць. Яны знойдуць пярсцёнак і заб'юць таго, хто нясе яго. Мой меч з табой. І мой лук таксама. І моя сякера! Наш лёс у тваіх руках, малы спадар. Гэтая місія была даручана табе. І калі ты не здолееш, не здолее ніхто. Спадзявайцеся, што наша прысутнасць не будзе заўважаная. Яны... Нам трэба вяртацца! Не прайсці! Ты сустрэнешся з тым жа злом, і ты пераможаш яго. Нават найменшая асоба можа змяніць ход гісторыі. Я рада, што ты са мной.